Привітання! Вітаю всіх на каналі Гарбата з Ангеля, де п'ємо гарбати і розмовляємо про життя. Тому заварите собі кубочок гарбати, цікавиці, какави, створите у себе пяшчотную атмосферу і долучайтеся. Сьогодні я розкажу криху про свой творчий шлях, як білоруська літераторка. Так, ну я кажу криху, тому що історія так само вельми довга, вельми складана, досвіду шмат і ён вельми розны, але я тільки, я не вельми падрабязна, я тільки тое-сёе раскажу. Каб вы ведалі, як гэта пачалося, чаму я стала друкавацца менавіта ў Беларусі, з чаго я пачала, якія прыгоды былі больш-менш і што я раблю цяпер. Добра? Ну, а калі не добра, просто выключайце відэо і ўсё. Ну, я не жывая у вас дома, я просто у Ютубе. Добра. Ну, значыцца так. Я пачала, як казала ўжо ў іншым роліку, я пачала пісаць вершы па-беларуску, як, ну, гэта была для мяне моўная практыка. Я заўсёды стараюся пісаць нейкія, ну, вершаваныя, больш-менш такія тэксцікі. Ну, я б не назвала іх вершамі адразу. На кожнай мове, якую я вывучаю. Дарэчы, калі хочаце відэа пра той парада, як вывучыць замежную мову, таксама стаўце падабайку, гэта мне дапаможа, паспрыяе, і я вам дапамагу вывучыць новую мову. Таксама, можа быць, гэта цікава. Увогуле, гэта ўжо не пра беларускую мову, гэта ўвогуле пра замежную вам мову. Добра, ну, значыць, я пачала пісаць гэтыя вершыкі. У мяне тады быў блог. Цяпер ён мёртвы, называўся «Іншаземка, якая піша па-беларуску». Я там старалася, ну, весці нейкі дзённік, там нейкія ўражанні, таму што ў мяне яшчэ ўсе кантакты з Беларусю амаль былі віртуальнымі, так? І гэты блог быў для мяне, ну, як акно ў Беларусі. Яго пачалі чытаць крыху беларусы, як і маю старонку ў Фейсбуку. Добра, я выклала некалькі вершыкаў такіх блог. Но я не чакала, што іх заўважаць Алесь Мазанік, ну, ёсць такі прадпрымальнік у Беларусі. Дарэчы, падтрымайце ўсіх беларускіх падтрымальнікаў, якія цяпер прадаюць, ну, асабліва нацыянальную сімволіку, такія рэчы, бо гэта вельмі патрэбна, усе мы ведаем пра сітуацыю, падтрымлівайце онлайн-крамы таксама. Ну, гэта хвіліначка рэкламы бясплатнай. Добра, ну, Алесь Мазанік, яшчэ Глеб Лабадзенка, якога мы ўсе ведаем як, ну, зазнавальнік праекту «Мова на нова». Так, і яны як-ніяк разам з песняй, якую я напісала на аснове верша Григора Барадуліна, бо, ну, у мяне музычная адукацыя, я калісьці пра адукацыю зраблю ролік таксама. Нагадайце потым усе ролікі, якія я абяцаю, што то я забуду. Ну, у мяне музычная адукацыя, я граю на піяніна, і я умею таксама пісаць музыку. Ну, я напісала песню, некалькі вершаў, яны паказалі дзядзьку Рыгору самому. І ён нібыта, ну, мяне у тым пакоі не было, але ён нібыта ухваліў, падабаў вось гэтае вось усё. І параіў, ну, працягваць гэтую дзейнасць, і нават адправіў кніжку з подпісам. Я яе ахоўваю як скарб асабісты, таму што гэта адбылося ўсё пачатку 2014 года, і праз пару тыдняў літаральна дзядзька Рыгор, на жаль, сышоў з жыцця, пакінуў нас.
І не ведаю, ці таму, што ён ухваліў, ці таму, што так супала, але тады больш-менш пачалі прасіць у мяне вершы. Ну, заўважыў мяне, дарэчы, таксама мой дарагі калега і сябар Алесь Плотка. Ён тады напісаў у рэдакцыю Новага часу. Набывайце таксама газету «Новы час». Ну, калі яшчэ выходзіць, таму што я, на дату, калі выйдзе гэтае відэа, калі то, што я убачыла сёння ў Новым часе, такая вокладка, я не ведаю, ці будзе яшчэ выхадзіць, ці як будзе ўсё. Ну, ён адправіў тое, што знайшоў. Ну, а знайшоў ён мяне, мой блог, мае вершы. І вось пачаўся крыху ціск друкавацца. Прасілі там Новым часе, у маладосці нейкія нізкі, ці я не ведаю што. У мяне было літаральна 5 вершаў, ці 6 вершаў, не болей. Я дапісвала і пачала друкавацца, і тады мяне заўважыў яшчэ адзін выдатны беларускі пісьменнік, літаратар, філосаф, праграміст, эксперт у галіне санскрыту Міхаіль Баярын. Так? Ён сказаў, што слухай, Ангела, у цябе ўжо дастаткова вершаў, яны неблагія, давай выдаць кнігу. А я подумала, кнігу, куды мне даць кнігі, таму што я пішу вершы. Вядома, я пачала па-іспанску, але я пачала пісаць вершы ў дзяцінстве, калі мне было каля 6 гадоў. Так, 6. Але я ніколі не марыла там стаць сапраўднай паэткай, якую будуць друкаваць. Ну, але выйшла такая кніжка «Раяль ля мора», гэта моя дэбютная кніжка. Прадмову напісаў Баярын, Міхась Баярын. Хвала жарсці. Вось бачыце, ну як прыемна ён напісаў. І дзякуючы гэтай кнізе, ці праз віну гэтай кнігі, ну хто ведае гэтую гісторыю, ведае, не ведаю, зраблю ролік ці не, таму што мяне не было ў Беларусі. Ну гэта доўгая гісторыя. Ну я выйшла в фінал прэміі «Дэбют». Імя Максима Богдановича. Так, гэта моя дэбютная кніжка «Раяль ля мора». Вокладку намаляваў таксама сябар з Расіі, дарэчы, яму вельмі спадабаўся верш. Ну, назва вось «Раяль ля мора», ёсць і верш «Раяль ля мора». Яму спадабалася, і ну вось такі здымачак быў. Такая я маладзенечкая. Вось. Ну, што яшчэ было? Таму што я не спынілася на адной кнізе. Я не атрымала дастаткова дрэннай крытыкі. Не, я жартую. Вось. Ну, я ведаю, што шмат каму з чытачоў кніга спадабалася. Я вельмі радая, што я выдала гэтую кнігу. Але, ну, я ў гэтым самым годзе выдала кнігу, ну, гэта была ўжо PDF-ка, так, толькі выйшла ў камунікаце. Электронная кніга «Памяць пра будучыню». Я ўсё адно пакіну спасылку у дэскрыпцыі да сваёй старонкі ў камунікаце. Гэта онлайн-бібліятэка, там можна спампаваць, здаецца, усе мае кнігі і некаторыя публікацыі, якія выйшлі ў перыёдыцы. Добра, ну потым выйшла ўжо праз пару год, і гэта кнігарня пісьменнікаў, ужо пры саюзе беларускіх пісьменнікаў, я ганаровы сябар, дарэчы. Выйшла такая кніга «Пом де сель». «Пом де сель», ну гэта французская такая гульня слоў, таму што «пом де тех», то бок яблык зямлі, гэта бульба. А «пом де сель» гэта яблык неба, а гэта нічога не значыць. Ну, гэта звязана з бульбай і з небам. Вось, таму я дала такое імя, вось, ужо такі пафасны, сімпатычны здымак, я крыху старэйшая. І прамову напісаў ніхто іншы, як Владзімір Някляеў.
Вось, ён вельмі прыгожую прамову напісаў. І ён напісаў, што хішпанскай меней, хішпанскай болей, у Хішпаніі гэта нічога страшнага, але тое, што я ў Беларусі пішу, яму паказалася важным. І ён напісаў у прамове, мне было вельмі прыемна, таму што я чула, што мая роля у беларускай літаратуры, сучаснай літаратуры мае нейкі сэнс, так, што ёсць некая вага, некая. Вось. Што яшчэ я скажу? Вось, у тым самым годзе я чамусьці заўсёды праз год выдаю усе гэтыя кніжкі. Это значыць, што сёлета нешта павінна выйсці. Паглядзім, я думаю, што выйдзе. Выйшлі вось гэтыя пераклады, гэта не мае вершы. Гэта двухмоўная анталогія. Я укладальніца і перакладчыца двухмоўнай анталогіі выбраных вершаў не Владзіміра, якога Владзіміра? Максіма Богдановича. Гэта Максім Богданович, згукі маёй зямлі, маёй бацькаўшчыны, прабачце. Вось. І дапамагла, дарэчы, беларуская амбасада ў Хішпаніі, якая тады была новая. Бачыце, вось тут амбасада, тут гэта павінна быць калекцыя Міністэрства замежных спраў. Нават прыязджаў міністр Макей, прыязджаў спадар Латушка, які тады быў паслом Францыі і Хішпаніі часова, пакуль шукалі асобнага дыпламата для нас, так? Вось, прыязджалі абодва, і была вельмі сімпатычная прэзентацыя ў Мадрыдзе, вельмі прыемная. Вось кніга эстэтычна проста асалода, сама вось вокладка, здымкі працавала цудоўная фатографка беларуская, якая падабрала расліну або кветку да кожнага твору. Таму вось такая кніга выйшла. І калі хочаце, таксама пакіну спасылку, дзе набыць гэтую кнігу. Это гішпанскае выдавецтва, але можна набыць праз інтэрнэт. Таксама трэба сказаць, што тут і уводзены ад дырэктарка музея Богдановича, дзяржаўнага, так, у Менску. Вось, такая кніжка. А потым што? Потым што, працяг немчым. Мне далі, я пра гэта таксама раскажу, як ніяк, пра фэсты, пра конкурсы, гэта асобна будзе, але мне далі літаратурную прэмію імя Міхася Стральцова. І разам з прэміяй выйшла такая анталогія выбраных твораў, маіх выбраных твораў за прыкладна 5 гадоў творчасці, так? Там вершы з усіх папярэдніх зборнікаў, новыя таксама ёсць. Тут сюды ўвайшлі яшчэ літаратурныя пераклады на беларускую мову, не наадварот, як у Богдановича. Увайшлі артыкулы, якія я пісала для маладосці. Я вяла некалькі год калонку, пастаянную калонку у часопісе «Маладосць». Шмат чаго вяла, я калісьці раскажу больш падрабязна. І ўвайшлі некаторыя кароткія апавяданні, і, здаецца, гэта ўсё. Як усё, гэта даволі шмат. Вось такая вокладка, гэта прэмія Стральцова, і зноўку я. І тут я ў чорна-белым. Вось. Неяк так. У тым самым годзе я была выбрана таксама лаўрэаткай прэміі «Першы цвет». Тут 10 празаікаў і 10 паэтаў з маладых. Тут трэба, каб чалавеку было да 30 гадоў. Так, гэта 3-й выпуск. І тут некаторыя мае вершы таксама. Мне далі вось гэты асобнік. Я купіла гэты асобнік, мы набывалі нават падчас кніжнага кірмаша, так? Кніжны кірмаш быў, ярмарка гэта, вось.
Ну, таксама, ну, гэта калі яшчэ афіцыйная Беларусь давала мне прэміі. Уяўляеце? Добра, і апошняе, гэта з дапамогай музея Купалы выйшла анталогія санетаў Янкі Купалы у перакладзе на розныя мовы. І вось гішпанамоўны пераклад мой, але тут я бачу па-кітайску, тут я бачу, гэта татарская мова, здаецца, армянская. Ну, набор моваў даволі спецыфічны. Тут каля 20 моваў, калі добра памятаю. Ёсць французская, вось яшчэ адна еўрапейская, гэта, руская мова. Ну, а гішпанамоўная версія моя. Я цяпер працягваю пісаць, і хутка будзе анонс новай кнігі. Хутка будзе. Я нават, спадзяюся, пакажу нейкі макетик, ці што я чакаю яе вельмі хутка. Всё. То што, добрага дня ці вечара, ці не ведаю, калі вы будзеце глядзець. Дапівайце гарбат і усяго найлепшага.